гэтым годзе я выпускніца факультэта міжнародных адносін беларускага дзяржаўнага універсітэта. Мне вельмі перапаўняе ўдзячнасць да гэтага універсітэта, паколькі тут за гады майго навучання я атрымала такую цудоўную пляцоўку для асабістага развіцця, для развіцця маіх здольнасцей, для камунікацыі з такімі цікавымі людзьмі. І самае такое яскравае пачуццё гэта сапраўды ўдзячнасць. У БДУ я атрымала мажлівасць пачаць свой уласны праект «Зелёны універсітэт». «Зелёны універсітэт» – гэта экалагічная ініцыятыва студэнтаў і студэнтак беларускага дзяржаўнага універсітэта. І мы разам імкнемся прасоўваць экалагічны сяброўскі лад жыцця. Мы імкнемся распавядаць пра тыя, якія экалагічныя праблемы зараз існуюць у гэтым свеце, і сумеснымі сіламі і намаганнямі імкнемся іх вырашыць. У БДУ я атрымала падтрымку, і менавіта тое, пра што я казала, што гэта тая пляцоўка, дзе я змагла раскрыць свой патэнцыял і ажыццявіць сваю гэтую ідэю.